Самый крупный паблик о белорусском футболе в социальной сети. А это уже Лукич здолел добро прикрыть мяч корпусом и заховать мяч для команды. Копленко. Быков. Лащинский справа. Супроть яго одразу два, можно сказать и три футболисты у синей форме. Тым не менш, проходит мяч, да. Проходит мяч, бачим мы на супрацьлеглай флангі. Антон Сорока открывае лік у гэтым матчы. На 10-й хвіліне гульні. Вось таким чынам даволі нечакана дынамаўцы павялі. Ну і зрабілі яны гэта, конечно, не без памылкі суперніка. Не самым лепшым чынам здолеў адбіць мяч Малер. Дапамагаюць яму партнёры. Ну і вось бачым адчаяныя такія кідкі у ногі адзін аднаму футбалістаў камандаў. Ніхто сёння не будзе саступаць, гэта дакладна. Гэта Лукіч, адваяваў ён мяч і адразу ж на Хвашчынскага. Той добра разбегся, паспеў да мяча. Два дынамаўцы Мінска падтрымліваюць гэтую атаку. Нечаканая зрэзка ад Вітуса і закід мяча туды ў зону абароны суперніка. А вось зараз Мазалевскі да мяча дакладна дабіраецца. Выходзіць у штрафную. Пілі зараз контратака у белаблакітных. Сорока справа. Супраць яго Гаўрилович аддае Сорока назад на Быкова. Быков навешвае. І б'е Лукіч недакладна. Хузенька Малер. Водзіцца Галавіч з Мазалевскім. Даволі рызыкоўна, але выходзіць пераможцам у гэтай сітуацыі. Но тут Клімович памыляецца. Аддае на Чижа. Сачуква. І пас на Германа. Недакладны. Магчымы эпізод у гэтым тайме. Навес у штрафную. І Клімович мяч бярэ. Заходзіцца на самай лініі поля. Дапамагае он Сергею Гуренку. Фемие. Гэта 50%, напэўна. Ну, конечно, гэта перабольшваю. А зараз адразу пачынаем берасцейцы з вось такой небяспечнай атакі. Будуюць сваю гульню мінскія дынамаўцы. Хутчэй за ўсё, гэта можна растлумачыць больш такой актыўнай гульнёй наперадзе, прэсінгам. І вот зараз спроба прабіць. Не, мяч летіць міма. Кранаецца ён сеткі, але... І стрэл здалёк. Памыляецца Клімович. Ледзь Торас яго не абакраў. Працягваецца атака берасцейскага Дынама. Навес дрэнны. Занадта нізка мяч летеў, але Легчылін мяч падхапіў. Ну а зараз прабіў Асачуку. Вітус навес адразу ў штрафную. Туды на кірунку Бабаво. І яшчэ адзін навес Вітуса. Пакуль што все атрымліваецца беспамылкова футбалістаў мінскага Дынама. Ну і шчыра кажучы, хацелася б убачыць і забітыя мячы, магчыма, сёння. Таму што лік 1-0, гэта, канешне. А што зараз Бегунов мяч прыняў. Наёк. Николевич. Иванов перад ім памыляецца. Навес. І прабівае Хвашчынскі вышэй.